Ці нас чакае паглыбленая інтэграцыя, ці прыехаў Лаўроў, каб ратаваць дыктатара? І што на павестцы дня? Пра расійска-беларускія дачыненні пагаворым з палітычнымі аглядальнікамі Александром Класкоўскім і Сергеем Навумчыкам. Добрый вечар, спадарства. Вітаю вас. О, я бачу, цудоўна. Мы маем на сувязі і Прагу, і Менск. Давайте звернемся спачатку да спадара Александра. З чым едзе Лаўроў? Ці ён едзе ратаваць Александра Лукашэнку, ці ўсё ж такі ён едзе яго, як пішуць расійскія медыі, абразуміць, каб вёў сябе больш прыстойна? Вы ведаеце, і тое. Я думаю, што будзе з аднаго боку такая традыцыйная публічная рыторыка, што, маўляў, мір, дружба, жвачка, мы заўжды падтрымліваем, так бы мовіць, легітымна абрана кіраўніка Беларусі, як яны лічаць, і мы не дапусцім, каб тут заходнія краіны улазілі ва ўнутраныя беларускія справы, вось мясіць тых, хто выходзіць на вуліцу, за сумленныя выбары, гэта ўнутраныя, так бы мовіць, беларускія справы. Тут, канешне, абое-рабое, так бы мовіць, і поўны унісон. Але з іншага боку, Лаўроў, я думаю, будзе мець і такую даволі жорсткую гутарку Лукашенко тэт-а-тэт. І гэта ўжо будзе такое прывітанне ад Пуціна. У тым плане, што мы ж, маўляў, дамаўляліся у Сочы, у прыватнасці, пра тое, што будзе ўсё ж такі запушчана такая-сякая канстытуцыйная рэформа, будзе хаця б нейкае падабенства дыялогу, і ў выніку самае галоўнае для Крамля пачнецца транзіт улады. Вось гэтыя рэчы для Крамля прынцыповыя, а Лукашенко, відавочна, ўжо акрыяў пасля того жнівеньскага шоку і цяпер падумаў, што яшчэ не ўсё страчана. А пачынаць транзіт улады, гэта для яго азначае здацца. А ён здавацца не збіраецца. Таму гутарка, вось гэта закулісная менавіта, я думаю, будзе такая даволі вострая. Спадару Сергей, а вось як на вашую думку, ці мы можам праводзіць паралелі паміж сённяшнім 2020 годам і годам 96-м, калі расейцы сапраўды ратавалі Александра Лукашенка ад імпічменту? Так, абсолютно. Я згодна. Тут абсолютные параллели паміж сённяшнім днём і тым, што адбывалася ровно 24 гады назад. Мы можем прыгадаць, што Александр Лукашенко быў нават не ў кроку, а ў палове крока да імпічмента. Былі сабраныя неабходныя подпісы, нават больш подпісаў для імпічмента было сабрана, чым трэба Верховным Советам 13 склікання. Быў адпаведны настрой Конституцыйнага суда, там просто десяткі законаў Лукашэнкам былі парушаныя. Больш за тое, нават былі адпаведныя сілавыя падраздзяленні, якія былі гатовыя быць на баку Конституцыі. Што азначае, што ў выпадку, калі б Лукашенко не падпарадкаваўся, ён быў бы арыштаваны. Але вось гэты дэсант крымлёвскі строіў Селезнёў і Чарнамырдзін на чале, які прыляцеў па заданню Ельцына, Ельцын быў хворы, ратаваць Лукашэнку, ён якраз таки Лукашэнку і ўратаваў. Тут можна, конечно, казаць, што палітычную неспеласць, нават парушэнне пэўных нормаў заканадаўства праявілі і Цехіні, які не меў ввогуле права падпісваць ніякія дакументы, як старшыня Конституцыйнага суда, ні Шарэцкі, старшыня Верховнага Савета, які не меў паўнамоцтваў садзіцца за гэты стол ад Верховнага Савета. Але галоўнае, што гэта зрабіла Масква. Масква рэальна ўратавала Лукашэнку. Вот ведаеце, я тады пісаў, вось ужо колькі больш як 20 гадоў, што нават калі, напісаў пра Чарнамырдзіна, нават калі Лукашенко плюне у твар Чарнамырдзіну, Чарнамырдзін вытрыцца і будзе вымушаны з ім яму паціскаць руку. Я сёння скажу тое ж самае. Толькі ўжо няма Чарнамырдзіна, ёсць Пуцін, ёсць Лаўроў. Што б Лукашенко не зрабіў? Канешне, яны будуць яго крыху, так сказаць, вучыць там нейкім манерам палітэсу, але яны яго будуць падтрымліваць. Таму што любы іншы кіраўнік на месцы Лукашэнкі, ён будзе значна менш, во всякім разе, прарасійскі
хто б гэта не быў, хто б нават не быў, нават цяперашні прэм'ер-міністр, які па канстытуцыі б яго замяніў. Таму ім выгадна трымаць Лукашенко вось у такім вот стане паўпадвешанага, але цалкам адданага Расіі. І нарэшце я скажу, што калі б, конечно, Кремль пажадаў, то Лукашенко не было б в один дзень. Гэта магло здарыцца і тады 10-11 жніўня, калі б хтосьці з Кремля, скажем, Путин позвонил генералам, силовым министрам и сказал, что, товарищи генералы, мы лічым, что в гэты момент вы павінны быць з народам, павінны быць на баку Конституции, и все, он бы страціў падтрымку силовиков. То же самое сёння. Але Кремль будзе трымаць Лукашенко просто однозначно, бо фактично ён марыянетка Кремля. Спадару Александра, вось ці вы згодныя з тым, што сапраўды Александр Лукашенко гэта найлепшы варыянт для Крамля ў Беларусі? Ведаеце, тут усё не так адназначна. Сапраўды, я згодны з Сергеем у тым, што на першым плане, так бы мовіць, салідарнасць дыктатараў. І Путін, у яго першы рух, першы жест, першае жаданне было падтрымаць, так бы мовіць, субрата, сябра, блізкага, так бы мовіць, у класавым сэнсе. Таму што аўтарытарыі, яны салідарныя ў тым, што яны баяцца гэтых каляровых, як яны кажуць, рэвалюцый. Путін у прыватнасці пераймаецца, што праз нейкі час у іх электаральная кампанія і што гэты заразны беларускі прыклад можа перакінуцца на Расію. Таму адразу ў жніўні ён, так бы мовіць, упісаўся за Лукашенко адназначна, нават паабяцаў, калі патрэбна, і сілавікамі дапамагчы, ну і сваіх, як мы бачым, хапіла ў Лукашэнкі сілавікоў, каб тут мясіць усіх дручкамі па галовах, гэта яны спраўна робяць. Але разам з тым, глядзіце, тут фішка якая. Так, Лукашенко, ён прывязаны і раней быў да Расіі, а цяпер тым болей, калі ён спаліў масты ў дачыненнях з Захадам, і ён, магчыма, гатоў быў бы ісці на большыя саступкі ў так званай гэтай паглыбленай інтэграцыі, але цяпер ён, як модна казаць, стаў занадта таксічным партнёрам для Расіі. Таму з ім падпісваць нейкія дамовы пра тую ж паглыбленую інтэграцыю, гэта чаравата тым, што, па-першае, Захад адразу скажа, што яны не маюць ніякай моцы, а па-другое, калі рана ці позна зменіцца ўлада у Беларусі, дык новая ўлада таксама скажа, што гэта юрыдычна нікчэмныя паперкі. І увогуле гэта па вялікім рахунку адгуляная карта. У Маскве бачаць, што ніякай палітычнай перспектывы у доўгатэрміновым, нават у сярэднятэрміновым плане у Лукашэнкі няма. Таму, канешне, там думаю, што не кепска было б неяк яго пасунуць у бок, але тут вялікая загваздка для Крамля, а каго ж тады паставіць замест Лукашэнкі? Па-першае, няма такой адпаведнай фігуры, бо адразу ж быў перакрэслены варыянт кантактаў са Святланай Ціхановскай і яе камандай, яе заклеймавалі вось гэту каардынацыйную раду, як неканстытуцыйную структуру, прыпісалі Ціхановскай нейкія антырасійскія нібыта тэзісы і гэтак далей. Карацей, на ёй паставілі крыж. Хто яшчэ? Нейкія рускамірцы беларускія, гэта такія маргіналы, што на іх зусім несур'ёзна рабіць стаўку. Генералы нейкія, магчыма, Масква спрабуе на іх выйсці, але ж, разумееце, тут яшчэ ёсць другі нюанс. Наступнік нейкі Лукашэнкі, другі беларускі прэзідэнт, ён мусіць быць, так бы мовіць, выбірабельны, як кажуць палітолагі, таму што любыя наступныя выбары, яны ўсё ж такі мусяць быць болей дэмакратычныя, чым выбары пры Лукашэнку. І вось знайсці такую фігуру, якая была і адданая Маскве, і разам з тым, за якую прагаласавала большасць беларусаў, якая б падабалася Пуціну ўвогуле, і была б такой лаяльнай ва ўсіх сэнсах і не глядзела б у бок Захаду, вось гэта такі рэбус для Масквы, які на гэтым этапе, напэўна, не вырашальны, і таму Масква дзейнічае проста. Пакуль што яна падтрымлівае Лукашэнку. Тут я згодны. Шановное спадарства, давайте яшчэ раз вось вернемся да візіта Сергея Лаўрова ў Менск, які вось уже прызямліўся. І кажуць расійскія СМІ, прынамсі, што не толькі ўладу і стыль вядзення палітыкі Александра Лукашэнкі будзе абмяркоўвацца, а таксама і эканамічныя санкцыі. Маўляў, трэці санкцыйны пакет можа быць вельмі балючы не толькі для Лукашэнкі і яго алігархаў,
так званых гаманцоў дыктатара, але таксама і для расейцаў, шмат якіх вядуць вельмі паспяхова бізнес у Беларусі. Вось як вы лічыце, ці сапраўды вось гэтае эканамічнае пытанне зараз можа высунуцца на адзін з першых планаў? Спадар Сергей. Ну, так, конечно, гэта можа здарыцца, тым больш, што, як мы бачым, зараз на Захадзе, ну, я маю на увазе найперш Европе, робіцца пэўны адносна того, што вось гэты першы транш санкцый ён не спрацаваў, я маю на увазе індывідуальныя санкцыі, ну, пазбавілі там Караева з'ездзіць у Парыж, у Лувр паглядзець Джаконду, да? Ён з гэтага яму не холодна, не цёпла. І ўсе больш, так сказаць, ну, схіляюцца да таго, што мусяць быць нейкія эканамічныя санкцыі. Відаць, это будуць, конечно, не паўнамаштабныя санкцыі, SWIFT у всякім разе ясна адключана не будзе, але яны могуць быць, правільна вы сказалі, адрасныя у дачыненні да пэўных асобаў, якія падтрымліваюць, так сказаць, Лукашэнку ці вядуць з ім бізнес. Не будзем забывацца на тое, што Расія ўжо амаль 6 гадоў знаходзіцца пад пакетам санкцый у сувязі з анексіяй Крыма і вайной на Донбасе. А тут яшчэ вось гэта. Але што вот самае, здаецца, важнае, што калі гаварыць пра заходнюю палітыку, што больш пачынаецца разуменне, пакуль што, конечно, такім, я б сказаў бы, ну, может быть, кволым варыянце, але ёсць разуменне, што, в прынцыпе, вось ключы ад вырашэння гэтай праблемы на гэты момант рэальны, яны знаходзяцца ў Крамлі, яны знаходзяцца ў Пуціна, што Пуцін можа проста адным словам, вось я тут не ўжываю метафору, вот, менавіта так, адным словам, ну, напрыклад, спыніць вось гэтыя катаванні, абсолютно нелюдскія і ўсе гэтыя рэпрэсіі, якія, ну, па маштабе это просто пасля Сталіна. Відаць, нават і пры Сталіне некаторых, так сказаць, момантаў не было пры Сталіне, як бы это не быў рэжым, але калі прыходзілі з ператрусам, з обыскам, прад'яўлялі нейкі ордэр, а і фармальна, зараз гэтага не робяць. Дык вось, Захад, сапраўды, я згодны з Александром, Захад бачыць, што тут віна Пуціна, і Пуцін мае з гэтага даволі такія іміджавыя сур'ёзныя страты. Таму, конечно, можа быць абмеркаванне эканомікі, эканамічных нейкіх момантаў, але вот ёсць адзін станоўчы такі момант у гэтай сітуацыі, што сапраўды Лукашенко на гэты час ён не цікавы Маскве як падпісант нейкага пагаднення. Вот што б ён не падпісаў, это будзе Захадам успрынята нелегітымна. І самае галоўнае, што гэта не будзе успрынята легітымна беларускім народам. Спадарой Александр, вось чаму, як вы лічыце, чаму Пуцін не спыніць вось гэтай страшныя падзеі, якія адбываюцца на Беларусі? Чаму ён цвёрда не паставіць умовы Александра Лукашэнку? Чаму вось гэтая сітуацыя ўсцяж трывае? Ці гэта азначае, што Александр Лукашенко проста яго не слухаецца? Ну, трошки там нейкае такое стрыманае, мяккае незадавальненне. Москва ўсё ж таки выказвала аднойчы, і Пуцін там абмовіўся на валдайскім форуме, здаецца, што калі тут нейкія перагіны з боку сілавікоў, то мо і варта пакараць тых, хто гэта дапусціў. Аднойчы і Пяскоў, прэс-сакратар Пуціна, ў падобным ключы неяк выказаўся. Але ўсё гэта вельмі так мякка, памяркоўна, і я думаю, што па вялікім рахунку, па-першае, два рэжымы, яны, у прынцыпе, рэпрэсіўныя. Што расійскі, што і беларускі. Проста Лукашэнку болей прыціснула сітуацыя, і таму ён раскрыўся, так бы мовіць, ва ўсёй красе у гэтым плане. Калі б прыціснула Пуціна сітуацыя, я думаю, што расійскія сілавікі дзейнічалі б гэтаксама брутальна, гэтаксама б не цырымоніліся. Таму тут працуе, яшчэ раз я падкрэслю, такая салідарнасць дыктатараў, па-першае, яны адзін аднаго тут разумеюць без слоў, што калі ёсць небяспека вось гэтай аўтарытарнай уладзе, то трэба душыць і не глядзець там на нейкія умоўнасці, на свае ж нават законы, тым болей на міжнародную супольнасць. А потым, сапраўды, Лукашенко, ведаеце, як гэта там у рускай байцы, а Васька слушает доест. Ён, як бачыце, надта не схільны ні Захад, ні нават Маскву слухаць у гэтым плане, таму што для яго галоўнае захаванне сваёй улады. І ён разумее, што ну там пахітаюць пальчыкам, але што яны зробяць? Увогуле, Лукашенко
адчуў уразлівасць маскоўскай пазіцыі. Падтрымаўшы яго ад пачатку, перакрэсліўшы магчымасць дыялогу з Ціханаўскай, яна загнала сябе ў пастку, бо трэба падтрымліваць і далей. Цяпер надта ціснуць на Лукашэнку азначае пахіснуць яго ўладу, то бок дзеля чаго ж тады за яго упісваліся. Таму Крэмль стаў закладнікам гэтай сваёй палітыкі, якая, дарэчы, абрынае і прарасійскія настроі. Вось гэта паказала нядаўнае даследаванне лабараторыі Вардамацкага, што зніжаецца ўзровень прарасійскіх настрояў у беларускім грамадстве, прычым прыкметна знізіўся за апошнія месяцы. То бок Масква рызыкуе яшчэ і стварыць у беларускім грамадстве такія даволі сталыя антыкрамлёўскія і антырасійскія настроі. І яна ў гэтым плане апынулася ў пэўнай пастцы, у гэтай вось каляіне, і Лукашенко цяпер гне сваю лінію. Я думаю, што нешта будзе Лаўрову абяцаць, неяк выкручвацца, але мне здаецца, што для сябе он вырашыў, што трэба трымацца да апошняга. І все гэтыя ягоныя прамовы пра тое, што ён з аўтаматам, адзін гатовы абараняць сваю ўладу, яны не толькі захаду, не толькі беларусам, але і Крамлю таксама адрасаваны. Дзякуй вам, шаноўнае спадарства. Як мы бачым, нягледзячы на тое, што Александр Лукашенко, падаецца, быў вельмі слабы і Крэмль мог увидзець з яго вяроўкі, цяпер сітуацыя выглядае зусім не так адназначна. Дзякуй вялікі за вашыя каментары. З намі на сувязі з Менску быў Александр Класкоўскі, палітычны аглядальнік, а таксама з Прагі Сергей Навунчык, дэпутат Верховнага Савету 12-го склікання. Дзякуй вялікі за размову.